Усім прывітання, з вами Света з Фаланстра, і зараз мы знаходзімся у будынку Nations у Жэнезе, і тут адбываецца інтэрнэт-government форум 2017. Гэта такое мерапрыемства, на якое збіраюцца прадстаўнікі дзяржавы, прадстаўнікі бізнеса, прадстаўнікі грамадскасці, і яны абмяркоўваюць, якім інтэрнэт павінен быць у будучыні. Якія цікавыя тэмы, што мы сустрэлі тут, на мой погляд, што ўжо сустрэлі на другі дзень. Тут вельмі шмат сесій, амаль 10 ці больш сесій, якія вядуцца паралельна, таму вельмі цяжка сачыць за ўсімі, можна, груба кажучы, паглядзець іх па тэматыках, так? Толькі што я вярнулася з сесіі пра нейтральнасць інтэрнэта, і ўжо тут пастае пытанне, ці можа быць інтэрнэт нейтральным, калі мы часцей за ўсё выкарыстоўваем розныя search engines, пашукавікі, і тыя алгарытмы, якія выкарыстоўваюцца пашукавікамі, яны ўжо не нейтральныя. Алгарытм сам па сабе не можа быць нейтральным, таму што яго задача штосьці адшукаць. Гэта ўжо, можна сказаць, такое пытанне, над якім я зараз думаю. Якія яшчэ цікавосткі даведаліся? Было класна сустрэцца з ребятамі, з якімі мы ўжо даўно знаёмы. Мы былі, калі працавалі з меш-сеткамі, гарызантальнымі сеткамі, якія можна стварыць самастойна. Гэта ребяты з Аргенціны, ініцыятыва Альтермундии, і ребяты з Бразіліі, якія робяць такія ж меш-сеткі ў Бразіліі і Аргенціне. Трэба сказаць, што ребята з Альтермундии стварылі, часткова пачалі вырашаць праблему DRM hardware, то есть тых роутараў, на якія нельга было перазапісаць сваё праграмнае забеспечанне, каб зрабіць сваю сетку, свой інтэрнэт. І яны пачалі вытворчасць такіх роутараў, якія можна перапрашываць, і гэта выпускаецца пад адкрытымі ліцэнзіямі, і мяне гэта вельмі парадавала. Гэта ў іх такое пачынанне зараз. Было таксама цікава было заўважана, што тут ёсць хтосьці з Беларусі, накуль мы яшчэ не сустрэліся. Таксама ёсць, вы бачылі журнал пра інтэрнэт-government форум, які адбываўся ў Мінску ўжо, і паспрабуем знайсціся, паглядзець, хто гэта мог быць, магчыма, наладзіць пазітыўныя сувязі. Вось гэта часткова з таго, што было. Яшчэ сёння таксама, так як мы тут удзельнічаем ад арганізацыі «Маладыя піраты Еўропы», і у межах іх кампаніі, якая называецца Copyfighters, то сёння мы сустрэліся з членам Еўрапейскага парламента ад нямецкіх піратаў. Гэта піратка Юлія Рэда. Яна распавядала крыху, з чым яна працуе зараз. У пару словах, то, з чым яна працуе, гэта вось гэтыя лінкі, как это называецца зараз, лінкі, якія прадастаўляюцца ці вялікімі агенцтвамі па друку. Накшталт, калі сайт з'яўляецца тым сайтам, які штосьці публікуе ў сябе, нейкі навінны сайт, і, напрыклад, ёсць розныя вялікія сацыяльныя сеткі, і калі яны пачынаюць посціць ці перапашываць навіны адзін аднога, то як з гэтым быць, каго судзіць, з каго браць грошы ці не браць, над гэтым існуе такая праблема зараз. Іншая тэма – гэта тая рэклама, якая прадастаўляецца зараз у сацыяльных сетках, што яна нібыта даволі глупая і можа быць таксама рэклама, якая дыскрымінуе кагосьці. І пытанне, як быць з гэтай рэкламай, таму што ці трэба штосьці яе неяк менеджерыць, рабіць больш лепшай, больш sophisticated, з больш складанай рэкламай, ці магчыма увогуле ад яе пазбаўляцца. Я тут не зусім зразумела, але з гэтым таксама вядзецца праца. І таксама, што мяне вельмі парадавала, адзін з тэзісаў быў гэтай піраткі у тым, што закон аб капірайце, ён даволі складаны і маладасяжны звычайным людзям, і яны думаюць над гэтым таксама. І што, мне падаецца, з гэтага трэба было пачынаць насамрэч. Гэта вельмі класна, таму што з гэтым мы сустракаемся кожны дзень. Keep in touch. Магчыма, мы выпусцім яшчэ нейкія публікацыі навінаў і распавядзем вам, што тут адбываецца.